Прагні прыгодаў. Еўрарадыё. Усім прывітанне, гэта жывы эфір Еўрарадыё, пры мікрафоне Маша Калеснікава. І сёння мы будзем размаўляць пра ўзнаўляльныя крыніцы энергіі, пра тое, як пра іх давесці беларусам і пра тое, як іх можна ўпісаць у культурны кантэкст. Я так разумею. Мае сённяшнія госці гэта прадзюсар Александр Богданаў і эколог Артём Быстрык. Прывітанне. Здравствуйте. Ну, зараз культурны цэнтр «Корпус» муціць такі крыху незвычайны рух, так? Незвычайны таму, што тут вельмі моцна задзейнічаныя эколагі, так? І вы хочаце вось па-іншаму неяк падаць вось гэтую самую модную цяпер тэму ўзнаўляльнай крыніцы энергіі, так? Расказвайце карцей. Ну, на самом деле, тема действительно модная, но для нас это не какое-то из ряда вон выходящее мероприятие, потому что мы, как культурный центр, давно сотрудничаем с экологическими инициативами Минска, тесно достаточно, и проводим регулярно как разовые мероприятия, так и долгоиграющие мероприятия в рамках какого-то экологического движения, экологического образования народа, населения. Ну, важно сказать, что сапраўды у народа беларускага ёсць пэўны недавер да ўзнаўляльных крыніц энергіі. Мы с этим сутыкаемся по сваёй працы, але якраз гэтае мерапрыемства робіць свой акцент на тое, што все інсталяцыі, все ўсталёўкі, которые там будуць выкарыстаны, яны працуюць сапраўды, яны будуць даваць пэўны эфект, і яго можна будзе ўбачыць, замерыць, адчуць і так далей. Гэта будзе ці награванне там гарбаты з дапамогай сонца, ці зарадка тэлефону, напрыклад, ад сапраўдных сонечных панеляў, сапраўдных акумулятараў і так далей. Так што все, што мы будзем паказваць, гэта сапраўды працоўныя тэхналогіі, і мэта гэтага давесці людзям, наведвальнікам мерапрыемства, што все гэта працуе нават у Беларусі, нават з нашым сонцам, з нашым кліматам і так далей. Але калі гэта ўсё пачынаецца? Таму што я бачу вось дату 27 ліпеня, гэта ўжо будзе, так разумею, фінальная нейкая імпрэза. Это будет такой мини-фестиваль разноплановый, который будет происходить с раннего вечера до поздней ночи во дворике корпуса и внутри корпуса. И сейчас мы занимаемся наполнением этого мероприятия, чтобы такую разрушить научно-популистскую ауру экологической темы. Мы хотели бы преподнести это все в такой развлекательно доступной форме. Именно поэтому мы назвали это мероприятие «Культпросвет форум». Форум, потому что в рамках мероприятия будет много локаций, будет там и кино, и мини-маркет, и выставочные стенды, и концерт, и, возможно, открытие новой городской инсталляции, о которой мы расскажем чуть позже. Но я надеюсь, что вот в такой доступной форме, в непринужденной, а не в лекционной какой-то, там, и не по методичкам экологическим, мы донесем до простого народа, населения интересность этой темы и перспективы, вот, и полезность. То бок ты лічыш, што ў корпус прыйдзе простое народонаселение, а не хипстеры, як заўсёды, и так далее? Это заблуждение, что в корпус ходят хипстеры. На самом деле часто очень приходят какие-нибудь люди, просто проходящие, и спрашивают: так а что у вас, что тут проходит? Ну вот лекции, концерты, там кинопоказы. Для молодежи, что ли? Ну, нет, на самом деле, не для молодежи. Мы стараемся делать мероприятия, не ориентированные на узкую аудиторию. Стараемся, чтобы как бы на любое мероприятие мог прийти и бабушка с дедушкой, и внуков привезти, и там просто люди с соседнего дома, которые там заинтересовались, и студент там, и, не знаю, и городской сумасшедший. Я хочу додать, что уже самой раніцай у пятницу 27-го будут отбываться инсталляции, будет настраиваться
тэхніка, будуць прывезены вельмі цікавыя сонечныя ўсталёўкі, которые патрабуюць часу на такое, каб усталяваць іх. Это можна будзе все назіраць, можна будзе прыходзіць, цікавіцца, удзельнічаць, я думаю, таксама. Вось, і кожны можа прыйсці, уваход бясплатны, і паглядзець, што адбываецца, як гэта робіцца, як падключаецца і так далей. І атрымаць каментары непасрэдна вось спецов, экспертаў, которые займаюцца гэтымі ўсталёўкамі. То бок гэта будзе нейкая такая нават вучоба, так? Можна будзе Ну, павучыцца? навряд ці, але гэта будзе як бы інтэрактыўны як бы фармат. Кожны жадаючы прыходзіць, стаіць побач, глядзіць, пры жаданні дапамагае і ўдзельнічае. Я мушу нагадаць нашим слухачам, што сёння у гасцях у жывым эфіры Еўрарадыё прадзюсар Александр Богданов, эколог Артём Быстрык. Сёння мы размаўляем пра культ прасвет-форум, які адбудзецца ў корпусе 27 у пятніцу ліпеня. Вось. І окей, там будуць яшчэ канцэрты. І будзе выступаць гурт «Партмане», так разумею, які, уласна кажучы, і прасоўвае вось гэтыя сонечныя батарэі, музыку, ветра і так далей. У Беларусі запісалі нядаўна альбом, уласна кажучы, пры дапамозе гэтых самых сучасных самаўзнаўляльных крыніц энергіі. Так. Да, так и есть. Вот группа «Портмоне» очень подходит под формат такой популистской, тихой, повольной популистской музыки, которая популяризирует использование альтернативных источников, возобновляемых источников энергии. Действительно, они записали альбом при помощи энергии ветра и солнца, так само. И солнца, да. И это сапраўды, это уже не популизм, это популяризация. Да, вельмі важно, что робить это сапраўды так, как есть. И это скорее будет не презентация альбома, а обкатка нового материала. То есть в таком достаточно повольном режиме. Также во дворе, если будет хорошая погода, то буду играть я, музыку земли и ветра. Вот. Это останется пока секретом. Вот. Ну, до рэчы, я яшчэ мушу нагадаць, што нас можна не толькі слухаць у жывым эфіры Еўрарадыё, яшчэ глядзець у Фейсбуку, Кантакце і Аднакласніках. Калі ласка, калі у вас ёсць пытанні да нашых гасцей, задавайце іх. До рэчы, там вось яшчэ ўсё там у прэс-рэлізе, так? Вось ёсць гэтая лавец ветру, што это такое будзе? Значит, когда к нам пришли наши друзья-экологи и предложили сделать мероприятие вот по такой тематике, наша директор культцентра «Корпус» Мария Значонок вспомнила, что она давно хотела сделать там на своих площадях кинетическую скульптуру. Многие видели там в Фейсбуке, да, на Ютубе разные кинетические скульптуры, сложные, простые, но всегда они завораживают. И никто не делал такого в Минске. И мы решили, что это хороший повод, такая хорошая концептуальная связка, потому что вот она вспомнила про похожую скульптуру в Питере над Новой Голландией, над островом. И мы предложили, почему бы и нет, почему бы не сделать вот такую штуку. Название «Ловец ветра» придумал я, потому что нужно было это как-то красиво и понятно назвать. Мы позвали архитекторов, конструкторов, дизайнеров и сделали просчет, как это сделать так, чтобы это было надежно, эффектно и выполняло свою функцию. А функция его в рамках вот этого экологического мероприятия – это показывать могучесть ветра. Так, вельмі цікава, што тут спалучаецца сапраўды такі падыход, я б сказаў, энергетыку, нават не экалагістаў, у тым, што энергіі шмат вакол, ёсць энергія ветра, энергія сонца, энергія біямасы і так далей, і так далей. Вось, і звычайна пра іх разважаюць пра гэтыя віды энергіі як пра нешта такое, што можна утылізаваць, так, зрабіць электраэнергію, ці святло, там, ці цеплавую энергію. А тут непасрэдна гэты від энергіі выкарыстоўваецца для культурнага аб'екта, вельмі прыгожага, вельмі эфектнага, так, вельмі відовішнага. І вельмі ўдалае спалучэнне вось менавіта энергетычнага падыходу і культурніцкага.
Як будзе ловіць ветер, гэты ловец ветру? Значит, эта кинетическая скульптура представляет собой сетку, крупную сетку из капрона, которую будут вязать специально для нас, огромной площади, то есть покрывающая весь двор культурного центра «Корпус». Будут натягиваться тросы между соседними зданиями, и будет натягиваться на уровне второго этажа вот эта вот сетка над всем двором. Далее мы будем, нам уже привезли такое, как новогодний дождик, только из переработанного пластика. Такой новогодний дождик, только он широкий. От малейшего повева ветрика уже будут некие руки. И вот на каждый стык ячеек, а ячейки будут примерно 5 сантиметров, будет привязываться вот такая вот ленточка, примерно там 1,5 метра длиной. И получится, что над всем двором корпуса будет такой потолок, ковер, который будет, на котором будет видно, как двигается ветер. То есть будут такие волны прямо над нашими головами. Прикольно. И это будет стационарная скульптура, так? Она будет до морозов, потому что как бы этот дождик может обмерзнуть. Вода, конденсат, и он может затвердеть, и это опасно. Мы будем снимать, когда начнутся холода, вот этот дождик, сетку оставлять, потому что она будет очень прочно натянута, там рассчитано сопротивление, вот, то есть там не просто на крючки это будет вешаться, это там специальная система, достаточно прочная, надежная штука, а потом весной снова начнется пригожусть. То по корпус и двор корпуса еще больше упрыгожится. Насколько это магчимо? На самом деле, да, нет предела. У нас еще... Это только початок, да. Добре. А площади горизонта такие необъятные. Окей, мы зараз перервемся на невялікую паузу на навіны на Еўрарадыё. Нагадаю, што нашы сённяшнія госці, прадзюсар Александр Богданов і эколог Артём Быстрыкі. Мы сёння гаворым пра культпрасвет форум, які пройдзе ў корпусе 27 ліпеня. Не пераключайцеся. Еўрапейскае радыё для Беларусі. Светлое завтра еще подождет, мое время придет, вот. И я видел 100 раз все наперед. Руки в небо, ладонь об ладонь, порох лета, рыжий огонь. Руки в небо, ладонь об ладонь, голос ветра, земная гармонь. А мой на белом листе стихи, что-то забыл, а кто мне шепнет? Пальцы в крови по струнам ручьи. Все очень просто, есть я и есть ты. Руки в небо, ладонь об ладонь, порох лета, рыжий огонь. Руки в небо, ладонь об ладонь, голос ветра, земная гармонь. Руки в небо, ладонь об ладонь, порох лета, рыжий огонь. Руки в небо, ладонь об ладонь, голос ветра, земная гармонь.
руки в небо, ладонь об ладонь. Єврорадіо. Новини – наша справа. 13:20, при мікрафоні Ліза Кучаравая. Вітаю, запрашаю на кароткі інфармацыйны выпуск навінаў. Нараварысты, які ў Мінску на веладарожцы наехаў на дзяўчыну, не завялі крымінальную справу. Праваахоўнікі вырашылі, што ў яго дзеяннях няма складу злачынства, а правіла дарожнага руху ён не парушаў. Фотакопіі пастановы аб адмове ў распачацці крымінальнай справы змесціла на сваёй старонцы ў Facebook Мінскае роварнае таварыства. З дакумента вынікае, што здарэнне адбылося позна ўвечары 26 сакавіка на веладарожцы на праспекце Пераможцаў. Дзяўчына там гуляла з сабакам. Пасля здарэння яна звярнулася ў міліцыю з просьбай распачаць у дачыненні раварыста крымінальную справу. У сацыяльнай сетцы Twitter прайшла зачыстка фейкавых аккаунтаў. Такіх аккаунтаў было больш за 70 мільёнаў. Так, экс-прэзідэнт США Барак Абама страціў амаль 3 мільёны падпісчыкаў. У яго засталося амаль 101 мільён. Дзейны амерыканскі прэзідэнт Дональд Трамп страціў 300 тысяч, засталося больш за 53 мільёны. Сёння ў пятніцу, 13 ліпеня, у Беларусі чакаецца хмарнае з праясненнямі надвор'я. На большай частцы тэрыторыі сіноптыкі прагназуюць дажджы, навальніцы, месцамі моцныя залевы. Таму сіноптыкі на сённяшні дзень абвесцілі аранжавы ўзровень небяспекі. Нагадаем, што учора ў Брэсце падчас патопу па дапамогу да ратавальнікаў звярнуліся 200 чалавек. Увогуле ж у Брэсце 12 ліпеня выпала больш за 80% месячнай нормы ападкаў. Больш інфармацыі запрашаем чытаць, слухаць і глядзець на euradio.fm. Усе колеры жыцця. Еўрарадыё. Працягваем жывы эфір Еўрарадыё. Пры мікрафоне Маша Калеснікава. І сёння мы размаўляем пра узнаўляльныя крыніцы энергіі і пра такую культурна-асветніцкую дзейнасць культурніцкага цэнтру «Корпус» і беларускіх эколагаў, якія 27 ліпеня ладзяць у двары «Корпуса» вялікі культпрасвет-форум. І карці сёння мы пра гэта ўсё размаўляем з Александром Богдановым, прадзюсарам, і Арцёмам Быстрыкам, эколагам. Дарэчы, вось у першай часткі мы ўжо ўзгадалі такую неверагодную скульптуру, якая з'явіцца ў двары «Корпуса». І тут трэба дадаць, што збіраюцца грошы, карацей, на усталяванне гэтай скульптуры. Так, Саша? Да, мы собираем деньги на краудфандинг-платформе «Улей». Осталось 4 дня до окончания этой кампании. Конечно же, популистская деятельность такого плана не приносит деньги, и государство денег на такое не выделяет. Мы уже говорили, что мероприятие все с бесплатным входом, и нам кажется, что любой желающий, чтобы в его городе, в центре города было что-то необычное, что-то радующее глаз, какой-то большой объект, к которому можно привести своих гостей, там, гостей столицы, прийти самому и полежать под вот этим ковром золотистым. Каждому, кто не безразличен к прекрасному, стоит пожертвовать небольшое количество денег. Причем лоты, вот смею заверить, очень достойные. Например, выращенный добрыми руками базилик, сделанный добрыми и мягкими руками работников культцентра «Корпус» пирог по индивидуальному заказу акционера, поездка на очень крутой затерянный хутор на берегу озера на границу с Литвой. Литвой? Так, напевно. Там абонементы на разные платные мероприятия в корпусе.
То есть не просто так человек отдает эти деньги, а получает и красивую вещь в центре Минска, и эквивалентный выданным деньгам презент. А, до речі, колькі грошей треба сабраць і колькі ўжо сабраны, ці паспяховая кампанія? Сейчас собрано около 2000 рублей, нам надо собрать 6000 рублей. Вот. Поспешайтесь. Ну так. Але калі, напрыклад, грошы не будуць сабраныя, то тады што будзеце рабіць? Мы будем пытаться дальше найти варианты сделать это, только не прикрепляя это к дате мероприятия, потому что очень хочется. Так што актывізуйцеся, сябры. Я нагадаю, што 27 ліпеня у культурным цэнтры «Корпус» у двары адбудзецца культпрэсфет-форум. Гэта такая імпрэза, такі івэнт, дзе беларусаў, простых людзей, як Саша сказаў, пазнаёмяць з рознымі тэхнікамі сонечнай узнаўляльнай энергіі, так? І будзе адбывацца устаноўка класнай новай інсталяцыі ў цэнтры горада, так што на гэта варта будзе паглядзець. Ну, вось, дарэчы, Артём на пачатку нашай размовы сказаў, што беларусы яшчэ не вельмі так радасна ўспрымаюць вось гэтую ідэю альтэрнатыўных крыніц энергіі, так? Чаму так адбываецца? Што перашкаджае нашаму розуму як бы даверыцца? Ёсць некалькі чыннікаў асноўных. Перш за ўсё, зразумела, што гэта, напэўна, мала інфармацыі все-таки пра гэта ёсць, так? І вельмі часта людзі кажуць, ну добра, у нас няма сонца, у нас узімку ўвесь час хмары і так далей. Слухайте, ну але ў Даніі, так, калі возьмем проста гэтую краіну, прыкладна столькі ж сонца, як у Беларусі, але гэтая краіна адна з лідараў па прыватных сонечных установках у свеце, ці Германія таксама. Зразумела, там трошкі іншы клімат, так, але там дастаткова шмат хмараў за суседства з Балтыйскім морем, так. І не будзем казаць пра тое, што у нас не той клімат, не тое сонца, не той вецер, все выдатна працуе. Нашы суседзі, Літва, Польша, ну, Украіна то на поўдзень, там трохі іншая, конечно, там трошкі больш сонца, все выдатна выкарыстоўваюць гэтыя тэхналогіі. Вось, таму хутчэй пытанне ў тым, што людзі мала ведаюць, людзі не ўпэўнены ў эфекце, так? І яшчэ ёсць вельмі адна важная такая прычына, гэта нізкі кошт электраэнергіі. Звычайна мы все параўноўваем эфект ад любой такой усталёўкі, мы параўноўваем з тым, што мы проста падрубілі што-небудзь да розеткі, так? Тую ж лямпачку ці там што-небудзь яшчэ. Вось, у нас вельмі танная электраэнергія, проста беспрэцэдэнтна, так? У нашых суседзяў на захад у некалькі разоў больш, так? Наколькі я памятаю з апошняга, у Польшы і ў Літве там у 2 разы даражэй. Напрыклад, у Германії ці ў Даніі там ужо 10, там, у 9-10 разоў. І зразумела, калі мы лічым тэрмін вяртання інвестыцый, то у нас атрымоўваецца, ну, скажем, апошняе, што мы лічылі для прыватнага дома, калі хто-небудзь захацеў проста увесь дах свой выкласці сонечнымі панелямі і проста не карыстацца з дзяржаўных сетак, то калі параўнаць это проста з тым, што ім будзе карыстацца з гэтых сетак, тэрмін вяртання інвестыцый гэта 40-50 гадоў. Гэта, ну, ніколі. Насамрэч, гэта адзін з важных чыннікаў, але пры гэтым я мушу зазначыць, што нават дзяржаўныя службы, так, которые традыцыйна скептычна ставяцца да гэтых новых, ну як новых, да гэтых сучасных тэхналогій, так, все-таки мусіць зазначыць, што гэта вельмі добра працуе. Все ведаюць, напрыклад, пра ветрапарк каля Грабнікоў, так, каля Новагрудка. Першы быў пастаўлены ветрак у 2011 годзе, зараз там я ўжо не ведаю колькі, можа, штук 20, напэўна, тому што яны ўвесь час ставяцца новыя прыватныя, дзяржаўныя. І дзяржаўныя службы з энергасеты казалі, што ён паказаў себе проста выдатна, лепей, чым яны чакалі. І калі вы пачуеце ад каго-небудзь, што вось, ну ідзе ў нас вецер, дзе вы бачылі вецер, іншая справа там дзе-нибудь на узбярэжжы, вы проста запытайцеся, ці часта гэты чалавек бывае на вышыні 70 метраў, 100 метраў, там, дзе ставяцца прамысловыя ветрагенератары, так? А там ветры у нас окей. Зразумела, што не ўсюды ёсць, трэба падбіраць месцы, як у любых іншых краінах, але гэта выдатна працуе. Што тычыцца сонца, трэба меркаваць канкрэтна да пэўных умоваў, пэўнага аб'екта. Напрыклад, для камерцыйнага аб'екта, да нейкіх там, не ведаю, запраўкі ці якогось аддаленага адсетак, дзе складана, напрыклад, падвесці ці энергію, ці проста вельмі дарагі тарыф,
Тому што мы ведаем, што у юрасобаў даражэйшы тарыф, чым у фізічных асобаў. Часам там і ставяць іх, менавіта пару сонечных панелек паставіць, а заўсёды ёсць як мінімум пэўная колькасць энергіі там на святло ці там на электрачайнік ці на што-нибудь яшчэ. То бок трэба прывязвацца да пэўных умоваў, да фінансавых, да кліматычных і глядзець у комплексе. І калі мы глядзім такім чынам, у нас все выдатна з узнаўляльнай энергетыкай. Скажу нават больш за гэта. Навукоўцы з Германіі у межах пэўнага праекта, который называецца Re-Evolution, і тычыцца сцэнару развіцця энергетыкі ў Беларусі, яны падлічылі навукова, метадычна, што у нас ёсць магчымасць да 2050 года, да, это далёка, але тым не менш, ёсць магчымасць выйсці на 92% энергии только с узнавальных крыніц. Сюды относятся и ветер, и солнце, про я казаў. Это может быть биомасса, так? Это может быть гідраэнергетыка и геотермальная крыніца таксама. Калі гэта рабіць збалансавана, комплексна, з пэўнымі даследаваннямі і так далей, і можна знайсці інвестыцыі, можна знайсці тэхналогіі і людзей, которые зробяць гэта. І наша краіна будзе яшчэ больш экалагічнай. Хаця справа не толькі ў тым, якая Беларусь, а справа ў тым, што мы з'яўляемся падпісантамі парыжскага пагаднення, так? Не забываем про гэта, і у нас ёсць пэўныя абавязкі, як у краіны, знізіць выкіды СО2, вуглекіслага газа, пра які клапоціцца па ўсім свеце, бо ён з'яўляецца чыннікам глобальнага пацяплення. Не забываем про гэта. Ёсць скептыкі таксама гэтай з'явы. Ведаем, напрыклад, Дональд Трамп, который, дзякуючы намаганню якога Амерыка, напрыклад, выйшла з гэтага пагаднення. Вось. Ну, але па ўсім свеце больш за 200 краін, і Кітай, і Расія, і еўрапейскія краіны падпісалі гэта пагадненне. Гэта значыць, што эксперты, урады лічаць, што гэта вялікая праблема, і нам трэба з гэтым нешта рабіць зараз ужо, бо сапраўды сітуацыя набліжаецца да крытычнай. Вось, я кажу про глобальнае пацяпленне. І адзін з найбольш эфектыўных спосабаў гэта зніжаць выкіды СО2, і гэта значыць зніжаць энергаспажыванне, зніжаць спажыванне выкапных відаў паліва, так? Угля, нафты і газа, которые на дадзены момант дамінуюць у свеце. І калі мы імкнемся да таго, каб развіваць узнаўлялку, перш за ўсё мы павінны думаць пра то, што мы фактычна ратуем свет. То бок, каб беларусы пачалі думаць пра то, што трэба ратаваць свет, беларусам трэба падняць кошты на электраэнергію, так? Як не дзіўна, гэта так. Это парадаксальна, але гэта насамрэч так. І то бок, калі, напрыклад, гэта адбудзецца, то тады эколагам будзе прасцей размаўляць і з дзяржавай пра эфектыўнасць, я так разумею. Ну, з дзяржавай справа не зусім у коштах, тому што, ведаеце, у нас энергетыка датуецца, і нашы тарыфы не абумоўлены эканамічна, яны абумоўлены, хутчэй, сацыяльна арыентаванай палітыкай дзяржавы, так? Тут цікава будзе размаўляць з інвестарамі, так? Калі будзе энергія даражэй, ім будзе прасцей разлічваць свае бізнес-планы, уносіць інвестыцыі і атрымоўваць свае грошы назад не праз 50 гадоў, а праз 10, напрыклад, хаця б. Вось. Ну, а прыватныя асобы таксама, калі ў іх энергія будзе каштаваць, напрыклад, 2 разы больш, чым зараз, ім уже нашмат цікавей будзе разважаць пра сонечныя панелі ў сябе на даху ці там прыватны ветрачок у садзе. Гэта Артём Быстрык, эколог, зараз нам усё распавёў пра узнаўляльныя крыніцы энергіі і тое, што калі мы да іх прыйдзем, так? То бок, можа такое здарыцца, што ў 50-м годзе Беларусь будзе ўся пакрыта сонечнымі батарэямі і ветракамі. Глядзіце, менавіта гэтыя две тэхналогіі, сонечныя панелі і ветракі, яны патрабуюць толькі інвестыцыі і плошчы. Вось, і як бы і сапраўды можна заставіць усю Беларусь, і сапраўды гэта будзе пэўны плён. Пытанне тут уже толькі ў грашах, насамрэч, так, і ў добрай волі палітычнай, так бы сказаць. Вось, ну, але я хочу сказаць, што мы прыйдзем у любым выпадку да гэтага, таму што карысныя выкапні, акрамя таго, што даюць выкіды, яны яшчэ і абмежаваныя, так, і па розных адзнаках мы можам газ і нафта могуць скончыцца там, і некаторыя кажуць пра 70 гадоў, так. Гэта здаецца яшчэ далёка, але это вельмі мала з пункту гледжання цывілізацыі і ўвогуле энергетыкі і краіны і доўгатэрміновага планавання. Вугля хопіць там, ну, на 100, трошкі больш гадоў і так далей. Ну, гэта ўжо абмежаваныя рэсурсы, которые мы па-ранейшаму чэрпаем вельмі актыўна, але іх усё менш і менш з кожным годам. І узгадваем зноў жа пра глобальнае пацяпленне, выйсці адно узнаўлялка і энергазберажэнне. Вось яке, ну, Саша, калі на даху корпуса з'явіцца сонечная батарэя? Тогда, когда горизонт отдаст нам это здание. Безвозмездно. Или возмездно. Но пока
пока мы арендуем всего лишь часть площадей этого здания, у нас нет доступа к крыше. Шкода. Но мы хотим. Добра, як, наприклад, у себе дома ви прапагандуеце, не ведаю, карыстаецеся ці абмяжоўваеце сябе там у карыстанні вось гэтага таго, што шкода насамрэч, так, і вось спрабуеце нейкім чынам вось гэтае сучаснае прасоўваць? Ну, я точно могу сказать, что у меня только энергосберегающие лампочки в квартире. Мы выбрасываем в отдельный контейнер батарейки, там раздельный сбор мусора, не покупаем одноразовые, там, не берем одноразовые пакеты в магазине. Ну, то есть это та мелочь, которая доступна каждому, как бы, а оно реально влияет. Вот. Артём? Так, я могу долучыцца. Ну, я працаваў некалькі гадоў у экалагічнай арганізацыі, цэнтр экалагічных рашэнняў, і як бы я больш, может быть, глыбока пагружаны ў эту тэму, чым, скажем, обыватель. Простыя людзі. Чым абыватель. Вось, чым усе астатнія, але я могу сказаць так, у нас таксама светадыёдныя лямпачкі, у нас таксама раздзельны збор смецця, мы таксама стараемся эканоміць ваду. Вось, нехта можа палічыць гэта секстанствам, але гэта толькі таму, я вас завяраю, толькі таму, што чалавек проста не ў курсе гэтых праблем, наколькі гэта сур'ёзна. Што ні капні, тыя ж адкіды звязаны з пластыкам, которые захоўваюцца ў глебе і несе праблему для ўсіх нас і так далей. Што тычыцца вады, таксама, калі мы льем просто без меры, мы таксама трацім лішнюю энергію, которую по-доброму трэба ўжо зараз задумвацца і зніжаць спажыванне, так? Вось, ну, напрыклад, ёсць такая спецыфічная яшчэ, зусім недавно ў Беларусі з'явіўся такі від узнаўлення крыніц энергіі, як сонечныя паветраныя калектары, так? Гэта такія установкі, которые з дапамогай сонечнай энергіі падаюць цёплае нагрэтае паветра ўнутр памяшкання і нічога не спажываюць пры гэтым. Гэта выкарыстоўваецца звычайна, напрыклад, у дачах, которые пакідаюць на зіму, ці ў якіх-нибудь падвалах, которые звычайна сырыя, волкія, так, іх трэба прасушваць, праветрываць. Называецца солар-венці, і мои сваякі, напрыклад, усталявалі ў мінулай восенню, і ў гэтай весной яны ўпершыню заўважылі пасля зімы, што знік гэты пах, вось такі волкі і непрыемны. І гэта значыць, пах, нехто скажа, это не так важна. Насамрэч гэта значыць, што дом захоўваецца ў сухасці і цеплыні, і ён праслужыць нашмат даўжэй, чым мог бы. Вось, заклікаю, сябры, падумайце пра гэта. Тут, до речі, питання нам прийшло. Сергій Максимчук. Хочу себе на дачу солнечной батареи. Где набыть? Алкоголик Сергій. Ну, ці написано, може, міні-вітрачок некий існує. Ось. Слухайте, ну, насамрэч зараз ёсць дастаткова шмат прапановы на рынку. Вы можете загуглить, пробачьте, что это слово до гугла. Есть фирмы, которые устанавливают солнечные панели, которые устанавливают ветраки, и яны вам поставят эти системы, калі это сапраўды вам будзе прывабна по фінансах. Ну што ж, мы мусім нагадаць яшчэ раз, так, про 27 число, што Саша ўсіх чакае ў сваім двары. Да, 27 июля во дворе и внутри культцентра «Корпус» пройдет культпросвет форум «Альтернатив энергосбыт». Мы будем популяризировать альтернативные источники энергии, музыка, красота, общение, вкусная еда и знания. І ви зможете зарадзіць свой телефон ад сонечных панелей. Класна, трэба паспрабаваць. Я нагадаю, што гасцямі сённяшняга жывога эфіру Еўрарадыё сталі эколог Арсём Быстрык і прадзюсар Александр Богданаў. Усе разам мы можам сустрэцца 27 ліпеня у культурным цэнтры «Корпус». Там адбудзецца культпросвет форум, так што збіраемся.